І я пасля таксама думала, вот ёсць это такая фраза, да, банальнасць зла, да, пра тое, што зло ўчыняюць звычайныя людзі. І вось гэта было акурат тое, што те людзі, якія яны прыйшлі, яны зруйнавалі наша жыццё, забралі майго мужа, тут зрабілі ўсё кругом, значыць, дагары дрыгам у маім уласным доме. Андрэй, ён па адукацыі філолаг, яму 43 гады, значыць, ён всё жыццё працуе, пасля свайго філфаку працуе ў нашай Ніве. Ён там многа кім уже працаваў, там журналістам, галоўным рэдактарам ён быў нейкі час, нейкія гады, досыць доўга. І апошнія гады ён займаўся гісторыяй, гістарычнымі рэпартажамі, ён страшна любіць гісторыю. Заўсёды мы з ім, калі ездзім у нейкія паездкі, адтуль прывозім там горы там всякіх гістарычных кніг, там вельмі розных, там гісторыя кельтаў, гісторыя старажытнага Рыма, гісторыя там. Калі можа за ежай, там за абедам уткнуць нос, але ён вот это все чытае адразу па некалькі кніг, тады там расказвае всякія, зачытвае всякія цікавыя моманты. Апошнім часам я ведаю, што многія чытачы вельмі любілі ў часопісе «Наша гісторыя» ягоныя гістарычныя партрэты. Яны яму ўдаваліся. Вот ён ішоў удаюцца. Боже, што ж я так? Ён ішоў у нацыяналку ў бібліятэку, там, значит, набіраў там горы кніг, і вот з гэтага там вычытываў і ствараў сапраўды такі аб'ектыўны, як бы мілы партрэт чалавека. І вот што мяне здзіўляе, ён гэта можа рабіць з усімі там. Гэта Пётр I, гэта Пётр Машэраў, або гэта там Мікола Ярмаловіч, там Якуб Колас, то есть як бы сімпатычныя людзі, або людзі нейкія там менш, падаецца, сімпатычныя. Я вельмі спадзяюся, на Валадарцы вельмі добрая бібліятэка, што ён зараз адтуль будзе таксама тут пісаць нам гістарычныя партрэты. Ён таксама, ведаеце, рабіў коміксы для дзіцячых часопісаў. Я неяк спадзяюся, што ён і адтуль будзе тыя коміксы перадаваць. Яго цудоўнае пачуццё гумару. Я першае, што закахалася ў ім, это вот ягоны гумар. Гэта была раніца, гэта было гадзін, мусіць, 9. Прачнуўся наш малы. А Андрэй, ён раніцай трошкі працаваў з 7, а тады, такая была сістэма, і тады ён, дасыпаў трохі, пакуль мы там развалёхаемся. І нейкі такія гукі пачула на вуліцы, адхінула фіранку, і гляджу, што па нашым двары бяжыць натоўп мужчын. Іх от закрытыя твары, закрытыя галовы, касцюмы спартыўныя і нейкая зброя. І неяк так вот закрычала ўжо, што Андрэй, в обшук. А Андрэй выйшаў з пакою, кажа, што ты такі заспаны, выходзіць і кажа, ты нешта казала. Я пасля ўжо думала таксама, што калі ўсё будзе нармальна, мы будзем ужо смяяцца пасля з гэтага выпадку. І я толькі паспела пазваніць, набраць маёй маме, а ён кажа, ўсё нармальна, гэта, кажа, штатная сітуацыя. Пра НКВД чытаеш у 37-м годзе, і таксама як прыходзілі, толькі яны тады ноччу прыходзілі, а ў нас раніцай. Андрэй кажа, што вот давайте адправім жонку з дзіцём у спальню, там ці куды. Нібе, значыць, іх трэба суправаджэнне. Андрэй кажа, дайце нам якога-небудзь самага сімпатычнага дядзю. І вот гэты дядзя ідзе з намі ў спальню, і там. І Тамашыкому 1,5 года. Я вот зараз вам расказваю, і зараз я падумала, што, мусіць, ён спрабаваў нешта вот сваім гэтым дзіцячым пачуццём, вот ён адчуў, што тут нешта неправільна. Ён не плакаў, нічога, як бы не баяўся нават, да? Але ён спрабаваў неяк уратаваць эту сітуацыю, неяк згладзіць. І вот ён стаў насіць этаму дзядзю свае цацкі. Вот ён прынёс там пеўнічка, там нейкія кубікі, мячик прынёс. А дзядзя это все так бярэ ў рукі і ставіць перад сабой вот на парозе пакоя. Я бачыла, што Андрэй, ён так ставіць, як бы такі іранічны, як заўсёды, нешта там жартуе. І, відаць, ён за гэтай жарты нешта там ад іх і атрымаў, бо яны яму пры мне гаварылі, што вы слишком много разговариваете, вы там успокойтесь, а то там сейчас что-то будет. И першы раз, калі мы спусціліся з Тамашом, Андрэй у кайданках. И это такое, конечно, было видовище. Это я не могу, я теперь снова вспоминаю.
Это мы сядзім у пакоі зараз у нашай бібліятэцы, і Андрэй тут зрабіў для нашых кніг, і мы калі з ім жаніліся, мне так было вельмі прыемна, што нашы кнігі аб'ядналіся. Я свае, значит, перавезла, ён свае, і Андрэй зрабіў ім такія тут сцелажы, паліцы, каб можна было лёгка знайсці тут у адзін шэраг. І вот яны так все вымалі, і кожную кніжку пераглядалі. Што яны хацелі там знайсці? Яны знайшлі там 200 000, значит, старыя грошы беларускія. Тут тоже я ж как-то некалі ніхто з нас паклаў. Ну, короче, нічога, відаць, важнага, што яны там, мае нейкія універсітэцкія нататнікі яны забралі, там, канспекты, что-то такое, вот 10-гадовай даўніны, што тут ляжала. Ну, то есть, может быть, яны там думаюць нешта, нейкія тайныя запіскі. Прыкладна 18 числа у яго стала падымацца тэмпература і стаў кашаль. І, карацей, ну, яму, я так разумею, што асаблівай дапамогі там не аказвалі. Можа быць, збівалі тэмпературу, але вось ён з гэтай тэмпературай, з гэтай хваробай у гэтым вельмі цяжкім стане. Ну, я так разумею, што стан, ну, сапраўды быў няпросты, бо адвакатка ўсё казала, што ён вельмі моцна схуднеў, ён кепска выглядае, ён прасіў вам не гаварыць, але... Карацей, я разумею, што ў такім стане ён прыехаў на Валадарку, і мусіць не адразу, але зрабілі яму нейкі там аналіз, зрабілі рэнтген і змясцілі ў медчастку, а ягоную камеру адправілі на каранцін. Ну, нібыта тэст на ковід не пацвердзіўся мазок, яны яго лечаць як ад ОРВІ, ён сказаў, уколамі. Ну вот, і... Канешне, гэта ўсё небяспечна, і турма гэта небяспечна, не толькі для яго, і тыя нашыя турмы небяспечныя ўвогуле для людзей, якія там знаходзяцца, што яны там спалі на голых дошках, дзякуй Богу, што на дошках, а не на, знаеце, на бетоннай падлозе. Это была навіна, якая проста зрабіла мой дзень, што калі сказалі, Ягор Марціновіч перадаў жонцы праз адваката, яна са мной падзялілася, што нары драўляныя, ну, вы, напэўна, все ведаюць, што ім там не давалі матрасаў, не давалі бялізны, не давалі падушак, перадач не перадавалі, не вазілі на прагулкі, і як бы адзіная прелесть это была тое, што вот ёсць кран з вадой у камеры. То есть зразумела, што яму патрэбна асаблівая дыета з яго дыябетам, яму патрэбна дазіраванне вугляводаў. Напрыклад, на акрэсцінах гэта было асабліва цяжка, бо ім не давалі ніякіх вітамінаў. Андрэй мяне шкадаваў, ён, ну, не расказваў гэтага. Ад Ягора я ведаю болей, што там давалі раз на 2 дні там чацвярцінку памідора. То есть, і пры гэтым давалі, напрыклад, много каш. А каша гэта вугляводы, і ну, у звычайным жыцці Андрэй вельмі дазіравана гэта еў. Трэба есці мяса, рыбу і вот, гародніну, садавіну, вот это такая добрая ежа. І то там трэба таксама сачыць за тым, колькі там цукру ў гэтых прадуктах. Інсулін ляжаў у яго на парозе камеры, ляжаў у гэтую 40-градусную спёку, і пры тым, што ён мусіць захоўвацца ў халадзільніку і пасля, значыць, астываць да пакаёвай тэмпературы, вот ён там ляжаў у гарачыні, і я думаю, што сапсаваўся. Ну, трэба рухацца, да, трэба фізічная актыўнасць, каб арганізм выпрацоўваў гэты інсулін. Наколькі я ведаю, пакуль ён быў здаровы, ён там праходжваў там 7000 крокаў па камеры, і нават, ну, там смяяўся праз адваката, што пыталіся наглядчыкі, што ці ўсё з ім нармальна. А ён гаварыў, што ну да, ну просто трэба вот выходжваць, і вот ён там тупаў. Я таксама была вельмі моцна ўражаная, што такое цяпер уяўляе сябе чарга на Валадарку. За гэтай перадачай стаяць людзі. Гэта ўсё такія спрэс вельмі інтэлігентныя людзі. Я першы раз, калі на іх паглядзела, мне было ўражанне, што гэта, ну, вот, чарга некуды ў тэатр, або, я кажу, на выставу, ў музей. Да? Як сказала моя мама, калі туды патрапіла пад гэтую чаргу, яна кажа, у мяне было ўражанне, што, канешне, мы не перамаглі яшчэ, але мы яшчэ і не прайгралі. Вось так яна адкаментавала тое, што там пабачыла. У розныя сітуацыі бываюць у людзей, і я вельмі падтрымліваю, як бы вельмі разумею, вельмі спачуваю людзям, якія вымушаныя з'ехаць тут пад ціскам крымінальнага пераследу. Але ну, мы з Андрэем гаварылі пра гэта і ну, гадамі, як бы там час ад часу вярталіся да гэтай думкі, што гэта наша зямля, і тут жылі нашы продкі, мы да яе належым. І просто так як бы пераязджаць, ну, нават неяк не маеш права. То есть это у пэўным сэнсе нейкая адказнасць перад пакаленнямі, якія тут жылі. Тут неяк пакінуць это все, это магілы продкаў, ну, это так пафасна гучыць, але гэта, ну, вельмі адчуваецца. То есть для нас гэта трагедыя, гэта пэўная драма. Ну, уцякаць это пэўным сэнсе, там, пэўным чынам прызнаць віну. А тут ясна, што ніхто не вінаваты. І мой Андрэй ні ў чым не вінаваты. Я вельмі ганаруся, гэта чалавек, які вельмі адданы і сваёй краіне, сваёй сям'і, сваім родным і людзям, для якіх ён пісаў, для якіх ён працаваў гэтыя 20 гадоў у нашай ніве і будзе яшчэ далей працаваць.
малы увесь час кожны дзень пытаецца тата, ну просто вот без, ну а бывае, што мы гуляем, ён пабачыць нейкую мужчынскую постаць і пытаецца тата. А я кажу, не, тата, малыш, кажу, тата на работе, тата в командировце, бо на работе, ну, ён знае, што такое на работе, значит, вечером тата приедзе з работы, на машине, там, привязе ему что-нибудь, там, будем разом гулять, але тут уже который день тата не приезжает з работы, ну, тата в командировце, новое слово придумать. Ну, і кажу, мы яго чакаем, мы яго будем чакаць, і ён тады до нас вот скоро вернется. Ну, тата, тады дарим ему кого-нибудь машину куплю, кажу, тата тебе передавал, и он же довольный, тата. Вечером того дня меня просто уже распирало, треба было поделиться с людьми, я вот села за компьютер и написала допис про то, як я люблю Андрея, что сегодня наша гадавіна, про сегодняшний день. И у конца написала, что выставила там фотографии с нашего подорожья, там, мы в амфитеатре античном, значит, вот нам так добро там, горы Турции, гэтыя вакол, Лікійская тропа, вот, и написала, что вот я тут яшчэ такі пяшчотны цвіточак, але уже ператвараюся на кремень, або прынамсі на ладны кавалак яшмы, што якім можна і ўпрыгожыцца і стукнуць. А тады праз некалькі дзён атрымліваю ліст першым класам, у калітку заткнуты паштальёнам. І там гэта ліст ад маёй знаёмай. Ну, як бы, это не то, што блізкая сяброўка, але вот яе так натхніла гэта моя гісторыя пра яшму, і яна кажа, і там, значит, вот гэты бранзалецік з яшмы. І яна кажа, што я прачытала твой допіс вечарам, а раніцай таго дня, кажа, трэслі дом Падзяржынскага, дзе, ну, як лічыцца, там много людзей, якія настроены з пратэзнымі настроямі. Ну, там прыходзілі з піратрусам. А ўнізе таго дома ёсць крама, дзе прадаюцца гэтыя ўпрыгожванні. Я зразумела, што я мушу табе з гэтага дома падарыць яшму, каб ты магла і ўпрыгожыцца і стукнуць. Столькі людзей падтрымліваюць, это быў такое было прыемнае ўзрушэнне ў першы дзень. Просто, ну, больш за 100 чалавек напісалі, нейкіх сяброў, нейкіх мне невядомых. Адзін чалавек напісаў, мы з Андрэем разам вучыліся на філфаку, мы там не бачыліся 20 гадоў, нядаўна сустрэліся, ён прыязджаў на запраўку, дзе я працую, давайте я вам пакажу двор. Ну, і так это, насамрэч, это нават яшчэ прыемней, чым просто калі людзі пішуць, вот там, привет, як ты, чым табе дапамагчы. Такая вельмі дзелавая прапазіцыя. І я, ну, не адмаўляюся, вельмі, то есть, пакуль мне гэты чалавек прыемны двор не касіў, але у цэлым я так не саромлюся. Я лічу, што раз людзі прапануюць, мне вельмі прыемна, я спадзяюся, я думаю, што ім таксама прыемна, я бачыла гэта вот па некаторых сваіх сябрах, ім прыемна мне дапамагчы. І ў гэтым нейкая наша новая сіла, што мы так з такім імпэтам, з такім азартам сталі за гэты год адно аднаму памагаць. Ведаеце, як кажуць, што ў наш час гэтымі палітычнымі справамі трэба жыць па прынцыпе не вер, не спадзявайся, не прасі. І я стараюся не спадзявацца. Это не может тягнуться годами, думаешь ты. С другого боку, ну, как-то не верится, что вот все это вот так вот шарах и может скончиться. А тогда мне подказали добрый, ну, что ли, добрую форму, як успрымаць вот эту теперешнюю ситуацию. Одна психолог, и она кажа, мне дапамагае успрымаць, жыць у гэтай ситуации, успрыманне яе як страшнага сну. Вот як страшны сон, ён гідкі, табе, ну, жахліва ў ім. Там адбываюцца всякія жудасныя рэчы. Але нават у сне ты бывае адчуваеш, што гэта толькі сон, і ён раней ці пазней ты прачнешся. І я цяпер, ну, неяк вот стала сябе вучыць, жыць з гэтым адчуваннем, што гэта все просто гідкі, страшны сон. Ну, не то, што гэта не сон, зразумела, гэта не сон, это наше жыццё, это застанецца з намі досведам назаўсёды, нейкімі там і траўмамі, і нашым гераізмам. Але як сон, гэта некалі скончыцца. Ну, і гэта сапраўды ты уже не паспрачаешся. Гэта не будзе вечна. Ну, вот. Ну, таму я цяпер вот так вот з гэтым жыву.